Добры дзень, даражэнькія! Вас вітае Надзейка. На працягу 2018 года я падарожнічала па Полацкаму раёну, і ў кожным куточку я знаёмілася з сапраўднымі вясковымі гаспадынямі, якія раскрывалі сакрэты старадаўніх рэцэптаў. Я спадзяюся, што вы разам са мной даведваліся пра нешта новае і ўвасаблялі ўсе цікавыя рэцэпты ў сучасным жыцці. Год малой радзімы працягваецца, таму я вырашыла знайсці самыя цікавыя сем'і ў нашым рэгіёне, якія не толькі памятаюць свае карані і дынастычную лінію, але і, можа, маюць якія-небудзь цікавыя рэчы, якія перадаюцца па спадчыне, або сямейныя традыцыйныя стравы. І сёння я адпраўлюся ў аграгарадок Палата. А што там чакае мяне цікавага, я распавяду вам крыху пазней. Паехалі! Ведаеце, мае даражэнькія, што ў першабытных беларусаў былі развіты бортніцтва, жывёлагадоўля, рыбалоўства, але больш за ўсё было развіта паляўніцтва, аб'ектам якога былі тур і зубр. Сёння паляўніцтва таксама з'яўляецца актуальным, і калі нашы продкі выкарыстоўвалі яго як спосаб здабычы ежы, то ў наш час гэта адзін са спосабаў цікава правесці вольны час. Мой аповед не выпадковы, таму што тут, у аграгарадку Палата, жыве дынастыя сям'і Катаржэўскіх, якія ў трэцім пакаленні з'яўляюцца паляўнічымі. Ну што, завітаем да іх? Ну вось, нарэшце мы апынулись у аграгарадку Палата. Але як жа трапіць да сям'і Катаржэўскіх? О, добры дзень, спадарыня. А не падскажаце вы, дзе ж тут сям'я Катаржэўскіх жыве? Василия Петровича? Да. Конечно, ведаю. І дзе? Вось и давайте покажу вам. Ой, пойдзем, так добра. Добрый день, Василий Добрый Петрович. день, добрый день. Глядите, кого я к вам привела, Ай. привела сюда. Дзень добры, я Надзейка, вельмі рада вітаць вас усіх тут. У вас такі утульны двор, такая вялікая хата, як прыгожа у вас тут. Вельмі прыемна тут знаходзіцца. Таксама рады Нам вам. вельмі Калі ласку, пан. Прыемна. Ой, пойдзем, пойдзем. Пойдзем. Ну што, Василий Петрович, я бачу, у вас тут такая вялікая сям'я. Раскажыце крышачку пра кожнага, хто тут прысутнічае. Ну-ка. Ну, прысутнічаюць тут тылы основные. Наталья Андреевна отработала настаўніцай более 40 годов. Вот. Ну и она является, как им, почетный настаўнік, Выдатнік асветы. выдатнік асветы Беларуси. Вот. Справа от меня внучечка Светлана Васильевна, то есть Александр Васильевна. Все Васильевны, ну так сбиться можно. Занимается спортом вельмі серьезно. Ну и уже с папом когда-нибудь ходите в загон, правда, без ружья. Ну, это основной наш виновник, наследник вот, Илья Алексеевич. Ну, это дочь вот, Светлана Васильевна, працуе ў сельвыканкоме инспектором. Вот. Побач Елена Васильевна, мастер леса. Так что Так ты скажи, кто. все практически с лесом связаны почти. Вот. Цікава, цікава. Вось ведаеце, мне суседка ваша расказала, што вы свайго сына Васіля бралі на паляванне, ці так? А вось зараз і унучка паляваннем займаецца. З якога ўзросту унучку пачалі браць з сабой? Ну, Один месяц был. Первый раз взяли на охоту, мне был только месяц. Есть фотография. Где-то. Вельмі цікава. І фотаздымкі ёсць? Ну, Где-то есть. надо его поискать. Вельмі цікава, цікава. Ну, а вось гляжу, тут у вас. Так. Ну, сына я браў гадоў з 13. І вельмі добра запомніў, пасадзіў яго на дрэва, вот, а сам стаяў на номеры. Так ён здаў бацьку з потрохами. Когда мяне пришла лосица, а лосиц стрелять нельзя было. Вот, ну, собралась бригада вся, и он говорит: «А папка не стрелял». Пришлось отчитываться, чаму не стрелял. Можа, яшчэ якія цікавыя гісторыі ёсць з палявання у вас? Лоси сбрасывают рога, и вот посчастливилось. Сильный вот такой рог найти на охоте. І кіламетра 3 несці самому. Вот, вес приличный. Ну и потом вот попросил хлопца, он сделал, вырезал на голову, и вот трофей. Память. В молодости я занимался спортом вельмі моцна. Я был кандидат у майстры спорта. Вось як. Вот по легкой атлетике, по бегу на средние дистанции и лыжные гонки. Вот, ёсць нейкія, то, что засталося. Так. Грамоты Вось як. вот, и за працу, и за спортивные дасягненні. А вось у унучкі чым ты займаешся, якім спортам? Техника пешеходного туризма. А ўжо ёсць якія дасягненні? Есть. Есть. Пятая в республике. О, ну, Вчера. И на области другая. Вот у меня вчера проходили соревнования, я на области третья. Василь Петрович, мне ваша суседка рассказала, что у вашей семьи кожны мастер на ўсе руки. Ці так гэта? Каждый чем-то занимается. Да, а вось сын ваш можа чымсьці. Сын вот приучил его заниматься пчелярством, вот крыху. Ну и сам он зрабіў вот эту все домики. Вот, и рамки делает сам, ловушки делает сам. О, як Вот. добра. Так что пралку сделал мой папа своими руками. Полностью все. Вот. Колесо, ну, хитроумно сделано. Ну, я бы то так не сделал, потому что, честно говоря, у меня... Он был и плотник, и столяр, и кузнец, поэтому он еще мог сделать самостоятельно. Рубанки делал сам. Вот покажу сейчас. Масленушку он сделал. Фуган для обработки досок. Вот, тоже, это все я делал вручную. Это не заводское, я сам делал. А што ж гэта за лыжы? Нейкія незвычайныя ці так? Это незвычайные лыжи. А што? Як? Не гоночные. Вот такие еще были раньше пошире. Вот, ходили на охоту, когда очень снежная зима. Не ведала я, што бываюць паляўнічыя лыжы. Бывает паляўнічыя. Вось, Василь Петрович, я ведаю, што ў кожнай сям'і ёсць такая страва, якой яна ганарыцца, якой яна частуюць сяброў, частуюць суседзяў. Ці ёсць такая страва ў вас? Ну, у нас такая страва — шурпа. Шурпа — гэта адзін з самых знакамітых супаў ва ўсім свеце, вядомы яшчэ з біблейскіх часоў. Гісторыя рэцэпту сыходзіць каранямі на ўсход. Традыцыйная шурпа рыхтуецца з бараніны. Трэба пасмажыць мяса і гародніну, а таксама дадаць зеляніны і рэзкіх затавак у вялікай колькасці. Ну-ка, раскажыце падрабязней пра яе. Што ж гэта за страва? Это мясо основной. Так, і што з ім трэба рабіць? Ну, выварить хорошо Выварыць, до мягкости. Картошка, лук, морковь. Добра. Лавровый лист, перец. Вось я бачыла, да, як вы імбір. дабаўлялі. Так, ну што, я бачу, у вас тут уже гатова шурпа. Шурпа готова. Можа, паспрабуем, пачастуемся? Усе Калі разам. ласка. Ці так? Калі ласка. Ну, пах прыемны. Можа, і угадаў. Смачна, вельмі смачна. Ну што, паважаныя мае даражэнькія Василь Петрович, Наталья Андреевна, я хочу пажадаць вам, каб у вашым жыцці заўсёды быў пазітыў і каб у хаце быў дабрабыт, свет, шчасце і каханне. Прыміце, калі ласка, падаруначак вам, а тут вось такі во дамавёначак будзе аберагаць вашу хату. Калі ласка, прыміце. Спасибо большое, спасибо. Ну вось і падыходзіць да завяршэння маё сённяшняе падарожжа. Ну а праз некаторы час мы зноў сустрэнемся ў рамках праекта «Цікавае падарожжа Надзейкі» ўжо ў другім куточку нашага раёна. Да пабачэння! До побачення. До побачення. Доброй дороги.